Вітаю, Полеська хроніка 2022, город Туров, Усясвяцька церква. Гэта адзін з храмаў, які ўцалеў усе войны, пабудаваны ў 1810 годзе, бадай адзін з самых старажытных драўляных храмаў збудаванняў на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Вы ўсё астатняе бачыце самі. Тут ёсць, дарэчы, і каменныя крыжы. Розныя крыніцы кажуць, што яны прыплылі па рацэ, так? Ці дзе-то там неяк з плынню воднай. Ажно 10-го ці 12-го стагоддзя розныя крыніцы па-рознаму тлумачаць іхні ўзрост гэтых каменных крыжоў. Таксама па царкоўных паданнях яны целебные, вылечивают все хворобы, люди прикладаются, причащаются, и так далее, ты, кто верит у Господа Бога. Вот там побач и вот эти такие могилки, тут похование есть, яким больше за 100-150 сотни годов разные, тут вот такая панорамная, зараз покажу вам церкву. Так что, кто будет в Турове, припинок больница. Вот эта церква, историко-культурная каштовность Республики Беларусь, Усясвяцкая церква. Дякую за увагу. Наведываем выбитные местины Беларуси. Живе Беларусь!